за любов безмірну, чим отдячить можа, тільки щирой вірой, не життю напошним. Ти керуй, Єсу, нас, молодар, змолце наш, повік вічний час, Господь Боже наш. Ти керуй, Єсу, нас, молодар, змолце наш, повік вічний час, Господь Боже наш. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пусть Бог допомагає нам. Пан підтримує життя наше. Охотно будем складати ахвяру Йому і будем славити ім'я Твоє, бо добре оно. Молимся в этой найсвятейшей ахвяре за померлых Ян Ядвига Жданович, усіх померлых сям'ї Камейши Жданович, померлых сям'ї Филиппович, Иосиф, Станислава, Ричард, Антон, Мария, Викентий, Вацлав, Ядвига, усіх померлых сям'ї Филиппович. Так само Дем'янка Ян, 15-та годовина після смерті, усіх померлых сям'ї Дем'янка і Круглик. Каб обмитые кров'ю Ісуса Христа, яны могли войти в брамы Володарства Небесного. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы годно могли скласти эту найсвятейшую ахвяру. Сповідаюся. І вам, брати і сестри, що скажу, думкою, словом, вчинком, серцем, моя Нехай змилуется над нами Пан Бог усемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Христе, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами, Пане, смилуйся над нами.
Помолимся. Усемогутный Боже, будь милосердный до слугу Твоих и помножаю их дары своей ласки, каб с живой верой, надеей и любовью яны заўсёды верно захоўвали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живе и владарит в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Уберу оцалелых овечек моих и поставлю над ими пасторов. Читание книги пророка Єремії. Гора пасторам, якія губять і розсіюють овечек, паши моєї, каже пан. Тому, так каже пан, Бог Ізраїля, про пасторов, якія пасвят народ мой, вы рассеяли овечек моих и разогнали их, и не клопотилися про их. Вось, я покараю вас за зло учинков ваших, каже пан. Я зберу оцалелых овечек моих з усіх земляў, у які я прогнав їх, і верну їх у овчарню їхнюю, і будуть плодиться і помножаться, і поставлю над ими пасторов, які будуть пасвіць їх, і больш не будуть полохаться і бояться, і ніхто не згубиться, каже пан. Вось настануть дні, каже пан, і обуджу для Давида паросток справедливый, і запанує король, і буде він мудрым, і буде чинить правосуддие і справедливость на землі. У дні ягоныя збавлены будзе Юда, а Ізраїль буде жить у бяспецы. І вось імя ягонае, яким будуць называць яго, Пан, наша справедливость. Гэта Слово Божие. Пастырь мой, не буду медь не стагачи. Пан пастырь мой, не буду медь не стагачи. Пан пастырь мой, ни в чим не буду медь не стачи. Ён дозволяє спочивать мне на зеленых пагашах, на водах спокойных меди мяне. Ён душу мою поживляет. Пан пастырь мой, не буду медь не стачи. Накіровуй мяне на стежки справедливости, цели імя свайго. Калі нават пайду долиной смяротнага теню, не буду бояться зла, бо ты со мною. Твой жезл и твой посох мяне сутешают. Пан пастырь мой, не буду медь не стачи. Ты стол для мяне накрываешь на вачах моих ворогов, намашиваешь голову мою олеем, килих мой переполненный. Пан пастырь мой, не буду медь не стачи. Сапраўды добрыня і милосердность Твоя будуть со мною во все дни життя моего, и поселюся я в доме Пана на довгие дни. Пан пастырь мой, не буду медь не стачи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, цяпер у Христе Езусе вы, якія калісьці былі далёка,
сталіся блізкімі, дзякуючы крыві Хрыста, бо Ён мір наш, які ўчыніў адно і другое адзіным, і мур варожасці, што падзяліў, зруйнаваў у целе сваім. А закон запаведзяў знішчыў навучаннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёўваючы мір і ў адным целе зноў прымірыць адных і другіх з Богам праз крыж, забіўшы на ім варожасць. І прыйшоўшы, ён абвясціў мір вам, якія далёка, і мір тым, якія блізка. Бо праз яго мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои слухають голос мой, каже пастир, і я відаю їх, і вони йдуть за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала тобі, Пані. У той час собрались апостолы каля Езуса и рассказали ему все, что зрабили и чему навучили. И он сказал им: «Пойдите одни у пустынное место и крыху отпочните, бо так шмат людей приходило и доходило, что нават не было им коли поесть. И отплыли яны у пустынное место на чаўне одни. И убачивши, что яны отплыли, шмат хто даведаўшыся, пешки збегліся туды з усіх гарадоў и апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаўся над ім, бо яны былі як авечкі без пастара, і пачаў іх вучыць многаму. Гэта слова Пана. Хвала тобі, Христе. Присядьте, калі ласка. Калісьці во Францыі ввялі такой закон, што чалавек будзе працаваць, вот як мы прывыклі 5 дзён, 6 дзён, 7 адпачываеце, яны так зрабілі. 8 дзён чалавек працуе, 9-10 адпачываюць. І ўжо праз полгода люди становились нервные, штосьці ім не ўдавалася, бо не разумелі, што з ними происходит. Пазней вярнулі, як цяпер усе жывуць весь свет так з тым гэтым адпачынкам, бо паглядзіце тое, што было калісьці сказано было самім Богам. Поэтому не можем супярэчыць і ісці супраць яго, бо чалавек тады на самой справе пачынае вар'яваць і становіцца сам не свой. І так, як чуем у сённяшнім Євангеліі, апостолы прыйшлі да Ісуса Хрыста, напэўна, зрабілі моцную працу, ходили, проповедовали, и он конкретно сказал им: идем отпочнем, побыть наедине. Первое, на самой справе человек не раз повинен побыть сам на сам, как поглядеть в свои думки, в свое життя, зробить такий моцний рахунок сумлення, так собраться у кучу, як іначе кажучи. Але і кажется, і в Евангелії так само кажется о конкретному відпочинку. Іначе сучасної мови отпуск. Ну, бо не раз ми можемо бути уже в тяжкому навіть моральному стані, і чоловік повинен так позбиратися. І слухаючи слово Ісуса Христа, як він керував апостолами, як люди за ними йшли, або хотіли почути Слово Боже, ім было нават цікава. І поэтому, калі гэта ёсць такі адпачынак, тады чалавек можа задумацца над самім сабой. Што ён робіць, што далей чыніць, чуць, хоча пачуць тыя чи іншыя адказы на сваё жыццё. Але пакуль мы жывем тут і на зямлі, самае галоўнае тут і так
не попасть в такі д'ябальскі круг. Што гэта значыць, гэта д'ябальскі круг? Чалавек распачынаецца ад чагосьці і вяртаецца да таго самага, нават праз усё сваё жыццё. Напрыклад, остров. Сидзіць чалавек, сабе так пакурваецца, іншы прыходзіць і кажа: а чый гэта остров? Он кажа: мой. Ну слухай, як гэта твой остров, давай тутай зробім шмат гатэлей, гасцініц. Навошта? Ну як навошта? Як будуць гасцініцы, будет развита инфраструктура, будут тут люди, ну и что? Ну як, ну и что? Як будут люди, будут туристы, и будешь иметь шмат грошей. Ну и что? Ну як что? Як будут люди, як будут туристы, и будешь иметь шмат грошей, тогда будешь себе сидеть на острове и покуривать. Он каже: а я что сейчас роблю? Вот не раз чоловік в гэта може попасть. І поэтому моцна і треба в нашым житті рабіць гэты рахунак сумлення, які для нас вельмі важны. Ну, бо чуем Бога. І в нашым жыцці кожны з нас мае таксама страхі свае, асабістыя слабасці, недасканаласці, але павінны моцна даверыцца Богу. Ну, бо каб не было, як калісьці адзін філосаф сказаў пра нас, хрысціянаў. Як он сказаў? Бог – гэта рэжысёр, чалавек – акцёр, а д'явол – суфлёр. Ну, каб мы так не жылі. Хочаш, каб добра падумаць, не раз мы так, это нам хтосьці падказвае, калі мы робім штосьці не так. Але Езус Христус злітаўся над людзьмі, якія ішлі за ім. Як авечкі не мелі пастара. Хацелі знайсці праўду і цікавіліся, шукалі яго. Гэтаму важны момант і ў нашым жыцці, калі хочам дапамагчы, як хадзілі апосталы, рабілі дабро. Езус Христус гэта чыніў, не пакідаў, як быў замучаны, але аднак знайшоў для іх хвіліну, часу, нават і шмат часу з імі праводзіў, але яны яго слухаліся. Езус Христус быў так на самой справе моцным псіхолагам. І калі ён рабіў дабро, вылечваў чалавека, была яго такая коронная фраза: «Только никому не кажы». Вот калі я хочу, каб хтосьці штосьці даведаўся, як мага хутчэй, я так: никому только не говори. 5 минут. І ўжо будуць ведаць шмат людзей. Ён уже ведаў тады чалавека і ягоныя думкі, і так ёсць. Вот, поглядите, 2000 годов тому назад мы люди не змянились, якія былі, такія застаемся сёння. Можа, змяняецца мода, напэўна, у тамтых часах не было спартыўных аслоў, як ездзілі, ну, але цяпер троху ёсць іначай. Але псіхалогія застаецца тая самая, і тыя самыя погляды на жыццё. Поэтому, гледзячы на Ісуса Христа, які пераконваў чалавека, размаўляў з ім, навяртаў, таксама і як і мы чуем, што чалавек, шукалі яго, авечкі нібы не маюць пастара. У нашым хрысціянскім жыцці, калі хто бачыў біскупа на власныя вочы, бачылі біскупа, арцыбіскупа, і он, як святую імшу адпраўляюць, он мае пастарал. Што гэта значыць пастарал, як мы добра ведалі? То тое наверху, калі так, калісьці убачыце, напэўна. А хто не бачыў, але так ужо будзеце ведаць, што такое. Прымаюць пастарал, у яго на канцы так прыкручана. Гэта значыць, што? Калі авечка была заблуканая в гарах, он яе выцягваў за шыю так. Середзіна пастарала, калі не паслухмяная авечка, то па гарбу ей даваў. І саме канцоўка пастарала, ваўкоў адганяць. І калі ідзе пастарал, і так як шоў пастар калісьці, нават было як цемна, невядома, он так рабіў. І яны за ім шлі. Таксама і мы ідзем за Езусам Христом. Чуем, які бок павінны ісці, калі гэта захочам, і каб не змарнаваць сваё жыццё, бо мы тут і на зямлі знаходзімся транзітам. І Бог нам дае шанс, каб мы навярнуліся, які б мы не былі, як бы мы не марнавалі
свой час, але выконваем шанс, каб навярнуцца, каб не аддаляцца, а прыбліжацца да Езуса Хрыста. Ён канкрэтна кажа, калі чалавек замучаны, крыху адпачніце. Гэта добрыя, прыгожыя словы, і бо не можам мы больш зрабіць і ўчыніць, даб'ем саміх сябе. І пагэтаму, калі гэта кажа Езус Христос, паслухаем ягоныя словы і трымаемся ягонай навукі, бо, як чуем, і пачаў іх вучыць многаму. Вядома, што за некалькі хвілін шмат чаго мы не запомнім, але пэўныя справы павінны мы усвядоміць сабе і заўсёды знаходзіць час для самога сябе. На асабістую медытацыю, на асабістае разважанне, каб паглядзець сваё жыццё, сваю душу, сваё сэрца, каб знайсці самога сябе, і тады чалавек маральна, в першую чаргу, будзе адпачаўшы, будзе мець іншы гумар, іншы настрой, і на самой справе ўжо за радасцю будзе глядзець на Бога, на бліжніх і на самога сябе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, умацаваныя Духом Святым, знясём праз Езуса Христа супольныя малітвы і просьбы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христос. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб еднасць і моц духа яны чэрпалі супольнага ўдзелу ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Молимся за померлых Ян Ядвига Жданович, усіх померлых сям'ї Камейши Жданович, за померлых Йосиф, Станислава, Ришард, Антон, Мария, Викентий, Вацлав, Ядвига, усіх померлых сям'ї Філіпович, так само за померлого Ян, усіх померлых сям'ї Дзем'янки і Круглик.
Каб пан Бог прабачыў зямныя слабасці, прабачыў зямныя грахі, аказаў сваё міласердзе, аказаў сваю любоў і прыняў іх да ладарства нябеснага. Цябе просім. Пане Боже, выслухай наши молитвы и просьбы, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життя. И теперь я твой назавсёды. Это мое сердце, погляди, ты любовь моя одиная. Тобі ахвярую, Пане мой, все мое життя. И теперь я твой назавсёды. Это мое сердце, погляди, ты любовь моя одиная. Молитеся, каб мы вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Твоих прославления их. Усемагутны Боже, Ты усе ахвяры старога запавету замяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары аданых Табе слухаў, як прыняў дары справядлівага Абеля, і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас склаў на хвалу Твою веліч, паслужыў усім на збаўленне праз Христа Пана нашага. Амин. Пан з вами. Пору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы, святы Ойча, заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку праз умілаванага Сына Твайго Езуса Хрыста. Ён Слова Тваё, праз якое Ты ўсё стварыў, яго целаўлённага Духа Святога і народжанага з Панны Марыі, Ты паслаў нам як збаўцу і адкупіцеля. Ён, спаўняючы Твою волю, набыў для Цябе народ святы, распрасцёр на крыжы свае рукі, каб смерць перамагчы і аб'явіць з мёртвых паўстання. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсную моцу Духа Святога Ты ўсё оживляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцу Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, блаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх
і падзяку табе складаючы, благословіў, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчу муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне і небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую святую ахвяру. Зглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласцівлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам, адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой збаўлення. Будь ласкавы умацаваць у веры и любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, со слугой Твоим папам нашим Франциском, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкуплена. Будь міласцівы да просьбы ў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. У добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і усіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласцівы прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоей хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутне, у єдності Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Аминь. Молимся, до Отца Небесного, так, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть о небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні наши, дапамажы нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Спокой покидаю вам, спокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайце ближнему знак супакою. Покой наш. Баларанку
Ось баранак Божий, ось той, кі бярэ на сябе грахі свету, благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. Огорни мяне, каб як ти стався хлібом. Огорни мяне, каб як ти стався хлібом. Поблагослови, як хліб подяли, поміж тими, хто прагне. Поблагослови, як хліб подяли, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. А кришинки тия, які застануться, а кришинки тия, які застануться, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення, роздай тим, хто не вірить у своє прагнення. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. Хліб найтяжчий, огорни своїм мовчанням, скрименів білих гостей, забери мою тімру. молимся, просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацнил найсвятейшим сакраментом, и ученика п'ён, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах праз Христа Пана нашого. Амин. Об'яви душпастерські, присядьте, будь ласка. Молодь наша парафія сердечно запрошує кожного з вас на адарацію найсвятейшого сакрамента завтра, 17 годині. Будемо розважати і молитися словом Євангелія, отримаємо так само дар індивідуального благословення. Вельми чекаємо. 22 липня у понеділок свята Святої Марії Магдалени, 23 липня уторок свята Бригітти, законниці опікунки Європи.
5 ліпеня в чацверг свята Якуба апостола, а 26 в пятніцу ўспамін святого Яўхіма і Ганны бацькоў на свяцейшай Панны Марыі. 28 ліпеня чацвёрты сусветны дзень бабулі дзядуляў і пажылых людзей. З гэтай нагоды ў суботу 27 ліпеня пасля вячэрняй святой мшы о 19 гадзіне валанцёры парафіяльнай суполкі «Карытас» прапануюць святочную праграму для нашых вернікаў. Усіх сардэчна запрашаем. Святая мша ў панядзелак і ў чацверг о 19 гадзіне, а ўторак, сераду і пятніцу о 9 гадзіне, у суботу 9 і 19. У нядзелю тут і ў столбцах в 11 і ў 17, у Ацэдзе 7:45, у Жацеры в 19:15, у Новым Свержні 13 гадзіне. У нядзелю 28 ліпеня адбудзецца асвячэнне транспарту з нагоды ўспаміну святого Крыштафа. Пасля каждой святой мшы прыязджаем на машинах, будем свенціць ксёндз у нядзелю. Это вельмі важно. Это у наступную неделю 11 и 18, плюс можете в Новом Свержні посвенціць их, шчыра запрашаем. Выказваем шчырую удзячнасць за ахвяраванне на працы пры упарадкаванні касцёла. У ларку яшчэ ёсць 6 номер часопіса «Аве Марыя», номер часопіса «Наша вера» і часопіса «Дыалог» і шмат іншага. Купляйце, калі ласка, гэта ўсё для вас. На сённяшні дзень і наступныя дні нашага жыцця прыміце Божае благословенне. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в супокои Христа. Дякуем Пану Богу. Нас у змаганні, будь нам оборонним, супроть спокусу, пастаться.